Это настолько распаўсюджана, что вы уже не звяртаеце на гэта ўвагу. То есть судьба Беларуси многоязычие. А беларускі навошта? Дзякуючы таму ж самому Глебу Лабадзенкі і мова на нова па ўсёй Беларусі, гэта моцна развіваецца. Просто мы жадаем вынікаў сёння. Мы будем говорить про национальную Мы идею. живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максим Гаруноў і Зміцер Лукашука. Наш сённяшні госць прямо з Цурыха ў студыі Еўрарадыё. Алесь Сапега, старшыня таварыства беларусаў Швейцарыі. Добрый дзень. Спадар Алесь, ведаеце, у мяне ёсць сябра, у Мінску жыве, музыкант вядомы гурта Apple Tea, таксама Александр Сапега. Я у Александра Сапегі спытаўся: Александр, ці ты маеш ўсё ж такі нейкія дачыненні да таго Сапегі, льва нашага, слонімскага? Кажа, на жаль, не. І гэта нягледзячы на тое, што мае мянушку сярод музыкантаў князь. Вось ёсць такое у мяне спадзяванне, што, можа быць, вы зараз нам прызнаецеся, што які-небудзь там прапрапраўнук таго самага Сапегі. Мінушкі няма у мяне, і так хочацца схлусіць вам, але, на жаль, трэба сказаць, што не, я таксама не нашчадак. Гэта ўжо будзе сотае пытанне, таксама да мяне, ці сапраўды я нашчадак, і якое дачыненне маю да гэтага роду. Я-то прочитал, я ведаю, но трэба ж было апярэдзіць тыя пытанні, якія б задавалі слухачы нашы і гледачы. Так. Сказалі б, запрасілі да сябе самого Сапегу і не спыталіся, ці той гэта ці не той. Не, хацелось бы мець нейкае дачыненне да яго, але я раблю ўсё магчымае, каб таксама маё імя магло гучаць і мець нейкі гонар для маіх дзяцей пасля. Хорошо звучит Сапега прилетел из Цюриха в Беларусь для того, чтобы объяснить, что такое белорусская национальная идея. Есть в этом логика. Да, а дальше улетел обратно в Альпы тусоваться там с Габсбургами. С коровами. Не, с Габсбургами и прочими персонажами. До речі, у нас у програмі брав уділ вядомы наш рокер, таксама музыкант Лявон Вольскі, і атрымалася падчас нашай размовы, што была б такая добрая нацыянальная ідэя вяртання караля. І Максим прапанаваў тады знайсці дзе-небудзь на захадзе чалавека з вядомым прозвішчам, Сапега, ці Радзівіл, ці там яшчэ што-небудзь. Сказаць, гэта той самы, вот вам кароль, і такое каралеўства Беларусь адрадзіць. Як вам такая ідэя? І ці справіліся б вы з роляй, былі б кароль Сапега? Вяртанне ў Беларусь? Конституционный монарх. Монархам, но не просто вяртанне ў Беларусь. Тут же галоўнае, каб кароль не быў голым. Вось, тытул-то можна заўсёды нейкі мець, там і канцлер, і кароль, але каралевства пакуль яшчэ не зусім пабудавана, я лічу, тут патрэбна праца. Слухайце, чалавек, які пакуль што тут для вас прытрымаў Беларусь, набудаваў колькі ўжо рэзідэнцый сабе па ўсёй Беларусі? Чаго ж голы? Зміцер, по толкам льду выходите? У нас проект был очень простой. Значит, Александр Григорьевич Лукашенко получает титул лорда-протектора, как Оливер Кромвель, и продолжает управлять, заниматься всеми грязными вопросами Беларуси. То есть канализация, сбор налогов, преследование... Бульбу перебирать. То есть он продолжает сажать морковь, приглашать окружающих. А Беларуси, белорусскому народу нужен король, который является одновременно и смыслом этой земли, этого народа, и солью, и флагом, и символом. А что изменится? У нас зараз президентская республика. Понимаете, это магия короля. Потому что когда ты смотришь на короля, он легитимный владелец этой земли. Навряд ці. Бо короля не выбираецца, гэта дынастыя, просто перадаюць. Чаму, калі паглядзець, скажем, туды глыбей, полацкае княства, якое нават існаванне Александр Григорович недавно прызнаў, што яно такое было, тады ж нават на князя і запрашалі вікінгаў. Ну, добра, а калі разглядаць тыя краіны, дзе зараз все яшчэ існуюць каралевствы,
ці маюць яны вялікі моц у Вопрос, своих вопрос краинах. не в мощи. Вопрос в том, чтобы белорусы не очень, как бы, у них там как вот поговорили. В общем, выясняется, что белорусы, у них как-то вот идентичность, она как-то вот мерцает. Она то есть, то нет. Они не могут понять, вот кто они. То ли они русские, то ли они какие-то неправильные белорусы. В общем, что-то вот мелькающее. Король белорусский, да, он сразу вот со своим фигурой, самим собой, как он есть. Да, он говорит о том, что такое Беларусь. То есть он как бы является точкой сборки белорусского общества. То есть, глядя на короля, белорусы понимают, кто он, что он, куда он. И отсюда очень важно было, чтобы фамилия была местная. Ну, безумоўна. А вы лічыце зараз грамадства сябе звязвае з Вялікім княствам літоўскім, з каралём? Вот я был на... Калі выйсці, я кажу пра масы, калі выйсці на вуліцу і спытаць, хто мы, славяне, так? У меня есть... Наколькі, як далёка мы заглядаем у гісторыю і приписываем себе до... Смотрите, я специально провел исследование. Так. Я пошел на Комаровский рынок и обошел все шаурмячные, которые там есть. Это очень важно. Значит, я видел шаурмячные в Петербурге, в Москве, вообще по всей России. Значит, самая большая шаурма здесь, в Беларуси, такой местный феномен, она всегда называется королевская. Я не знаю... Вот это тренд. Оно само так появилось. У Радзивилла кавярня, там, еще что-то. Не. То есть, каждый вот этот товарищ, который вот продает шаурму, это частный предприниматель, они никак друг с другом не согласуются. Шаурма возле вокзала, там всегда будет написано королевская шаурма, самая большая, самая вот правильная, с самым большим количеством соуса, мяса. Чекай, а вот у России самая великая шаурма, як и называется? Царская, ну, максимально царская, так там XXL, что-то такое. Ну, добре, тады, калі ўжо сказаць на ваше першае пытанне, ці мог бы я, то вы мяне зараз хоць жадаеце падвесці пад караля, ці лепей сказаць Лжедмітрыя. Нет. Бо нашчадкам Сапега я не з'яўляюся, як мы толькі што недавно высветлілі. І казаць, што зараз вяртаецца Сапега ў Беларусі як король, гэта будзе не по статусу. Вы же вернетесь в Цюрих, там как бы вот среди ваших Сапег и Габсбургов и прочих вот Романовых. Кайзеров, где вы там вот все эти ходите, вы же там все в Цюрихе. Вот вы передайте, что вот передали вам сообщение, там, как вы скажете. Так. Беларусь готовая до вяртання короля. Народ Беларуси ждет короля. Ну, гэта ўсё было жартам, але насамрэч, вот я люблю нашим гостям задаваць такое пытанне, так, знаете, гляжу ему в вочы і пытаюся вельмі сур'ёзна, а вот ці быў у вас такі момант, калі вы там дзе-небудзь беларускіх лясах ці на ўскрайку беларускіх балот, ну, ці хаця б там у гарадской кватэры селі ў фатэль, задумаліся там з кубачкам кавы, сказалі сам сабе, а давай-ка вось я зараз падумаю пра нацыянальную ідэю. У вас вот для такога усе там у вас у Швейцарии все просто Альпы, все это альпийские ухилы, травы альпийские, так. Коровы альпийские. Слушайте, у нас есть и андроидный коллайдер, коли что, да, не только коровы. Коллайдер. И лепешки на дороге. Да, вот глядите на все это. Тут тебе коллайдер, тут тебе коровы с лепешками, тут тебе луги альпийские. Про что еще думать? Было такое, не? Ну, у кожнай краіны, у кожнага народа ёсць нацыянальная ідэя. Ну, нават калі яна не сфармулявана, я думаю, але яна будуецца і на гістарычных падзеях. У Швейцарыі таксама ёсць і гістарычныя падзеі, і міфы, гэта Вільгельм Тель, і ўсё ідзе ад яго, дзе ставіцца вялікі ціск на незалежнасць, на абарону краіны, на мову, вось, на канфедэрацыю кантонаў, да, на аб'яднанне. Трэба таксама прывесці гэтыя рашэнні, калі Швейцарыя сказала, і ўжо шмат стагоддзяў кажа, у нас нейтралітэт. Это таксама это будуецца стагоддзямі, гадамі ў грамадстве. Гэта немагчыма, мне падаецца, задэклараваць на паперы, і вось мы зараз маем. Я думаю, у Беларусі гэта таксама, трэба як гэта цеста лепіць, і, можа быць, вынік атрымаецца ўжо не пры нас з вамі. Але ляпіць трэба, таму што шмат хто сумняваецца ўвогуле ў тым, што, пачынаючы з таго, што ёсць беларуская нацыя, так, і працягваючы тым, што гэта нацыя, калі і ёсць, то ёй патрэбная нейкая ідэя. А яна патрэбная? Давайте вот уточню. То есть, вот с вашей точки зрения, в Беларуси, в отличие от Швейцарии, Швейцария вроде бы как народ, нация есть,
политическая общность существует, она понимает, кто она, что она, у нее есть, как вы сказали, представление о себе, там, Вильгельм Тель, набор мифов, истории и так далее. В Беларуси это все, как вы сказали, формируется только. По сравнению с Я лічу так, вам трэба зразумець, што Швейцария знаходзіцца пад вялікім таксама ціскам і ўплывам іммігрантаў, бо Швейцария з'яўляецца мультикультурнай краінай, дзе штогод прыязджаюць мігранты з розных краін, і з мусульманскіх краін, з арабскіх, з ўсходняй Еўропы. І ім вельмі важна, каб нацыянальная ідэя, нацыянальнай каштоўнасці ўжо былі дакладна сфармуляваны. Каб это быў стрыж, каб это была вось гэта слуп, на якім трымаецца ўсё астатняе. Калі нават ідзе перамешванне культур, рэлігіі, гістарычных нейкіх падзей, можа быць некая новая трактоўка гістарычных падзей, як, напрыклад, Другая сусветная вайна і айчынная, да? Вось. Тут заўсёды стаіць у швейцарцаў, напрыклад, одно рашэнне, гэта не была айчынная вайна. Увесь свет ведае, што гэта была Другая сусветная. І ўсё, што з ім звязана, з датамі і з кааліцыямі. Это як гістарычная падзея. І для Швейцарыі вельмі важна, каб Швейцария ведала, што такое Швейцария, што такое нацыянальныя каштоўнасці і што такое нацыянальныя ідэі. Бо уплыў, вонкавы ўплыў краін у Швейцарии, у маленькай гэтай Швейцарии, а гэта як Віцебская вобласць, вельмі моцны. І я лічу, што і для нашай Беларусі вельмі важна кожнаму амаль штодня тлумачыць, што такое нацыянальныя каштоўнасці, чаму мы павінны іх абараняць, чаму мы павінны іх фармуляваць і, можа быць, ліпіць і паляпшаць. А швейцарскія ценности, вот это что? Ну, па-першае, гэта мова і дыялекты. Мы ведаем, што ў Швейцарии 26 вобласцей, кантонаў, 4 мовы нацыянальныя. Ёсць часткі Швейцарии, дзе толькі 20 тысяч размаўляюць на рэтра-романскай мове, але яна з'яўляецца дзяржаўнай, афіцыйнай. Гэта тэрытарыяльнасць, гэта эканамічная таксама стабільнасць і гэтак далей. Гісторыя. Правы чалавека маюць вялікую роль таксама ў Швейцарии. А вот к вопросу языка. Вы сейчас упомянули все ценности. Вот по вопросу языка. С вашей точки зрения, вот швейцарский опыт, его можно переносить на Беларусь? В Беларуси есть русскоязычные люди, есть белорусскоязычные, есть татары, есть евреи, есть поляки и есть вот цыгане. Да, ну, если еще посмотреть, наверняка есть еще литовцы, наверняка есть еще и латыши где-нибудь на Витебской области, на севере. Литовцы, ну, вы зараз пералічваеце тыя мовы, якія тут сустракаюцца. Ну, у Швейцарии, можна сказаць, ёсць балканскія мовы, да? Сербскія, албанскія, ёсць кітайскія. То нема сэнсу гэта пералічваць, тому што у Швейцарии гэтых мов значна больш, чым тут вы зараз пералічваеце ў Беларусі. Не, тут пытанне да тое, што Макс можа не зусім правільна. Вы сказалі дзяржаўныя мовы. Так. Вот у Швейцарыі там колькі? 4? Ну, нема з гэтым праблем з мовамі. А у нас 2. Так, і разабрацца не можам. А што тут разбірацца? Беларуская мова фактычна не існуе. Вот роўныя 2 ну, мы ж з вами размаўляем, і хтось нас слухае па-беларуску. Чаму? Глядзіце, я валодаю 5 мовамі. Для мяне гэта таксама і інструмент камунікацыі. У Швейцарии няма пытанняў: о, слухай, так ты ж па-французску размаўляеш, а у нас тут, слухай, прынята па-нямецку. Няма такога праблем, такіх праблем. У школе няма. Вы можаце будаваць сказ, такую рабіць гульню, будаваць сказ і кожнае слова казаць на іншай мове. Разумееце, наколькі гэта лёгка рабіць. Просто у нас гэта крыху не прынята. Для нас все падзяляецца на чорнае і белае. Но гэта вось гэта пытанне аб тым, каб месіць гэтыя тесты, каб праз гадоў 15 мы не толькі сидзелі тут, размаўлялі па-беларуску, но гэта і ўжо і зараз сустракаецца. Сустракаюцца гэтыя белборы, там, кавун і все такое, беларускія прадукты ідуць ужо з упакоўкамі па-беларуску. Мы просто, беларусы хочуць сёння і зараз. Вось, і часта вельмі задаюць пытанне: а што мне за гэта будзе, калі штосьці трэба рабіць? Не трэба задаваць такое пытанне, вось трэба проста імкнуцца дзеля таго, каб мова у нас, нават вось гэтыя 2, былі настолькі яны распаўсюджаны. Але я лічу, не толькі дзяржава павінна гарантаваць нам гэта.
само грамадства. Бо грамадства таксама фармулюе вось гэтыя нацыянальныя ідэі. Да таго, што вот вы гаворыце на адной дзяржаўнай мове, звяртаецеся да чалавека, вы пачуеце ў адказ тое, што вы можаце пачуць у Беларусі, калі там скажаце да чалавека па-беларуску, гавары на нармальным языке. Гэта я чую часта. Так. У Беларусі- Беларусі я чую такога А ў Швейцарыі такое І будзе? наадварот, калі я еду ў маршрутцы, размаўляю па тэлефоне з кімсьці, выходжу з яе, і мне кіроўца кажа ўсяго добрага, там ці калі ласка. Яго ніхто за гэта не просіць. Але ў грамадстве, калі мы будзем пашыраць гэтыя межы, то гэта пытанне проста само сабой адваліцца. У Швейцарыі такога няма, ну таму што гэтыя 4 мовы ўжо існуюць шмат год, стагоддзі, калі вось заснавалася канфедэрацыя. Калі взялі і аб'ядналі італьянскую частку з французскай і з нямецкай. І няма гэтых праблем. У нямецкай частцы вывучаюць французскую мову, ва французскай частцы Швейцарыі вывучаюць як другую, родную нямецкую. Зразумела, што ім гэтым двум бакам некамфортна. Ну, няма такога пытання. Я не хачу, я аддам свайго дзіцёнка ў рускамоўны там, ці французскамоўны клас. І кропка. Такога няма. Пры тым, што мы зараз размаўляем пра 4 мовы афіцыйныя, а яшчэ ёсць ангельская мова. І калі вы прыходзіце, напрыклад, у тую ж самую кавярню, это размаўляць, афіцыянт з вами будзе размаўляць на там 2-3 мовах, можа, заўважалі, часта вось піша такія лэбы, на якіх мовах размаўляем. Гэта не вундеркінд. Это настолькі распаўсюджана, што вы ўжо не звяртаеце на гэта ўвагу. То есть судьба Беларуси, когда это многоязычие. То есть средний белорус должен с детства, с самого начала говорить на 2 языках, да, плюс еще английский как язык. А мне падаецца, гэтыя рытмы задае ўвесь свет. І мы можам яшчэ доўгі час адбрыківацца ад гэтага і крыху стапарыць гэта, тармазіць, но гэты працэс ён не спынны. Разумееце, беларусы едуць за мяжу, замежнікі прыязджаюць да нас. Просто мы крыху спазняемся ад тых працэсаў, якія адбываюцца ў Еўропе. Не, але ў такім выпадку нам скажуць, ну вот рускі, Так. Потому что и тут, и вот у России тебе, и вот там у какой-нибудь Украине, ці у Литве тебе зразумеюць, ці у Казахстане, так. Английский для ўсяго света, так. И китайский, да прыкладу, бо китайцы заваёўваюць свет, а беларускі навошта? Слухайце, китайцы заваёўваюць і Швейцарыю. Ну, а адказ, а беларускі вот нам навошта? Вот куды мы з ім? Ну, вось у гэтым і стаіць пытанне ідэнтычнасці, нацыянальных каштоўнасцяў. І ў гэтым сэнсе я лічу, тут павінен быць дуэт і дзяржавы і грамадства. Зразумела, што калі дзяржава будзе падтрымліваць такія самыя праграмы, школьныя праграмы, дзе беларускай мовы будзе гадзінамі больш, чым, напрыклад, я не ведаю, рускай літаратуры, то, безумоўна, оно будзе развівацца. Калі мы возьмем зараз адрэзак там 4 гады, то дзякуючы тому ж самому Глебу Лабадзенкі і мова на нова па ўсёй Беларусі, гэта моцна развіваецца. Просто мы жадаем вынікаў сёння, а яны немагчымы. Я для сябе магу вам, я кажу, што для мяне гэта просто інструмент, я не ставлю пытанне так востра. Мы можам зараз лёгка перайсці і размаўляць з вами па-ангельску, або перайсці на нямецкую, калі гэта магчыма. І на наш 20-й дзень нашага інтэрв'ю мы не будзем ставіць гэта пытанне, так слухайце, так што там з мовамі? Для вас это просто будзе інструмент. І пытанне ідэнтыфікацыі народа, оно ўжо будзе як просто прапісана дзесьці ў дакументах. Ну, адна справа ў тэорыі, да, на паперках, а другая справа на практыцы. Зараз, канешне, нам не хапае вось этой колькасці беларускай мовы на вуліцы. Няма яе, пакуль што, я згодзін. Але, ну, параўнайце вось апошнія 5 год. Развіццё ідзе. И оно не спынется уже. Вот тогда вопрос по поводу белорусов в Швейцарии. Да. Есть такая штука, читал несколько социологических исследований о том, что белорусы, они несколько отличаются от всех остальных иммигрантов, ну, вот из стран бывшего Советского Союза, из Восточной Европы, тем, что они гораздо быстрее и гораздо легче избавляются от своей, ну, от идентичности, вот, в которой они родились, там, от белорусскости, и быстро превращаются в местных. Есть такое или нет? Я чуў такое ўжо шмат разоў. Але я чытаў такія ж самыя эсэ і па балканскім краінам. І я заўсёды часта чую, што там, напрыклад, Асіповіч і цэнтр Еўропы, да? Ці штосьці такое. Мы заўсёды любім вызначаць сябе крыху лепей, чым іншыя народы.
Я могу про себе сказаць так, я вельмі хутка вывучаю мовы, іншы, можа быць, не. Асімілююцца беларусы, інтэгруюцца? Так. Але ёсць і выпадкі, дзе людзі жывуць па 10 год у Швейцарыі і не могуць сказаць там вельмі бытавыя рэчы. Нет, нас интересует такая ситуация. Когда человек приехал в Швейцарию, выучил, быстро немецкий, и выучил быстро французский, и хороший у него английский с самого начала был, а дальше он всем говорит: я не белорус. Гэта вось 9 з 10. И это вот чаще, чем остальные? Или... Параўнаць вам не могу сказаць за супараўнанне, так? А чаму так адбываецца? Вот вы можете даць адказ? Чаму так адбываецца, што 9 з 10 хутенька стараюцца адмовіцца ад сваёй беларускасці? Мне падаецца, людзі вельмі доўга крочылі да таго, каб вырвацца з гэтых умоў тут. І калі яны ўжо апынаюцца на іншай планеце, то яны яны дачыняюць сябе да нешта іншага, да нешта лепшага і вышэйшага. Можа быць, а мне, напрыклад, падаецца казаць, што а я належу беларусам. І нават мы там ходзім і ўсё яшчэ ў лапцях, да? Але гэта маё. А почему с вами не сработало? Почему 9 человек стали швейцарцами со знаком качества, а вот вы как-то не очень? В смысле, как-то продолжаете держаться за... Ведаеце, вы калі мяне спаткаеце у Швейцарыі на вуліцы, вы не зразумееце, што я беларус. Я размаўляю на дыялекце цюрыхскім. Ніхто не зразумее, што я беларус. Але я не губляю гэтай караней. Карані, яны все равно застаюцца. Это было сознательное решение или... Гэта можа быць яшчэ ад таго, што я вельмі шчыльна, вельмі моцна звязаны са сваёй сям'ёй, якая жыве тут. З той, можа, з дзяцінствам, як я яго праводзіў, на вёсцы, так, з каровамі і з лепёшкамі. Там з дрывянай палкай хадзіў з вудой лавіць рыбу. Все залежыць ад таго, можа быць, як фарміравалася вось асоба ў дзяцінстве, наколькі яна сябе звязвала з гэтай землёй, з гэтымі камянямі, там палямі і гэтак далей. Я не звязваю сябе з урбаністыкай, з гарадамі. Вось калі у чалавеку ад пачатку гэтай беларускасці, скажем, зусім трошку, то вот эту трошку вырваць сябе і выкінуць значна прасцей, чым калі гэтая беларускасць цябе запаўняе ўсе. Мне падаецца, было б добра слушна зрабіць такі апытальнік, што для беларуса Беларусь, якія элементы для іх азначаюць Беларусь. Гэта бусел, там нейкі лагатып, да? Ці гэта збожжа, ці гэта алкаголь і медведзі, там, ці ікра, разумееце? Трэба зразумець, што дакладна для іх. Бо калі вы прыязджаеце ў Швейцарію, вы кажаце, я беларус, то швейцарцы разумеюць, што вы нейкі горад у Расійскай Федэрацыі. А Расійская Федэрацыя гэта медведзі, ікра і гарэлка. Балалайка, можа быць. І гэта вось такія стэеатыпы ў заходняй Еўропе. А зараз вось пытанне ў мяне, а якія стэеатыпы ў саміх беларусаў? Што такое беларус для іх? І мне падаецца, вось тут дакладна няма. У швейцарцаў гэта можа быць сыр, это могуць быць горы, это можа быць знак якасці, такія нематэрыяльныя рэчы, як пунктуальнасць. І калі вы спытаеце 100 чалавек, што такое, што для іх важна, то 95 чалавек скажуць пунктуальнасць. А у нас, мне падаецца, будзе настолькі шырокі вось гэты спіс, што это будзе просто, няма фокусу, вы разумееце, вось фокусіроўкі, гэта вельмі раскідана. У Швейцарии такого няма. Получается, у белорусов слишком размазано представление о себе. Мне падаецца, на гэта ўплывала таксама вось это аб'яднанне в Савецкі Саюз, дзе беларусаў адсылалі дзесьці туды ў Сібір у войска, і калі яны больш не вярталіся, атуль з Владзівастоку сюды прысылалі настаўнікаў. Вось, і гэта настолькі все перамешвалася, настолькі все гэта пераблытывалася, што беларусы думаюць, што мы зараз славяне, што мы не нейкая нацыя, не нейкая культура, што мы крыху адрозніваемся, але ж мы все равно вось разом. А может тогда еще вот такой личный вопрос? А вот вы говорите на белорусском языке, вот я небольшой специалист по белорусскому языку, но, по-моему, вы хорошо на нем говорите.
Это вот был момент, когда вы приняли решение говорить на белорусском языке? Вы адразу зразумееце, што я дрэнна размаўляю па-руску, калі я перейду на рускую мову. Таму што ў мяне атрымліваецца акцэнт вельмі хуткі. Вось на беларускай мове вы гэта не адчуваеце. Ён чалавек, мабыць, ён тут не жыве. Вось, ну калі я размаўляю па-руску, адразу адчуваецца, што гэта асоба не адсюль. Мне все время говорят, что шпиона ж его не отрымается. Мне все время говорят, что мой московский акцент всем здесь режет уши. Я не адчуваю, я не могу сказаць. Я могу адчуваць, ведаеце, я разумею, хто з якога кантону па дыялектам у Швейцарыі. Я могу это адрозніваць. А тут мне вельмі цяжка сказаць. Так не, к тому, что вот ваш белорусский язык, это из семьи, или вы когда-то приняли решение говорить на белорусском? Аднойчы ёсць такі з'езд беларусаў свету, і, мабыць, на 5-м беларусі свету, я туды трапіў упершыню, все пачыналі пытаць, а чаму ты, вось, прадстаўнік беларускай дыяспоры ў Швейцарыі, размаўляеш па-руску? І настолькі гэта было, вось, часта там такое пытанне задавалася, што летам я сказаў, што з 1 студзеня, пасля Новага года, я пачынаю размаўляць па-беларуску. Это было выглядало для всех скептично и смешно. Прошло там 5 год, и все. То есть вы заговорили по-белорусски? Довольно недавно. В 2015 году? Так, в 2014. В 2014 году. Так. А вот парад российских военных кораблей в бухте Севастополя каким-то образом сыграл роль или нет? На меня? Да. Ну, то есть вот как бы... Вы про 2014 год? Да. Это был такой славный год для русского языка. Змянілася маё стаўленне да Севастополя, скажем так. Але, ведаеце, у мяне няма пытання, калі, вось, напрыклад, у краме прыходзіш, там, той самы Евраопт на касе, ты пачынаеш там гэта, тое, а касір кажа, прабачце, я з Расіі, я вас не разумею. У мяне няма праблем перайсці на расійскую мову. Ну, вось няма. І нам трэба адысці вось ад гэтай сістэмы свой-чужы, чорны-белы. І трэба абараняць сваю беларускую мову, але не трэба рабіць так вось брутальна. Слушайте, але вот вы кажете абараняць сваю мову, але у наших вот у нашей ситуации беларускай мы, беларускамоўныя, пераходзім вот, ну, у такой ситуации на рускую мову. Вы часто чулі, калі яны вот говорить по-руску, чуете, что вы по-беларуску, яны пераходзяць на беларускую мову? Рэдка. Але я вам так скажу, по мере своей дзейнасці у дыяспоры мне прыходзіцца сустракацца і з дзяржаўнымі чыноўнікамі ў Беларусі. І дзяржаўныя чыноўнікі вельмі хутка перавыходзяць на беларускую мову, калі чуюць это. У грамадстве гэтага менш. Але чыноўнікі ў Беларусі могуць і хочуць пераходзіць на беларускую мову, калі раптоўна чуюць яе. Гэта і ў Міністэрстве замежных спраў 9 з 10 гэта зробіць. Вось 9 з 10. У меня зараз оборона диссертации у Максима Танка. И у меня все испыты шли по-белоруску. И как только эксперты чули первое слово от меня по-белоруску, они раптом переходили так само на белорусскую. Есть такое. Уявите себе, коли Лукашенко заговорил по-белоруску. Ну, он и кажет часом. Ну, вам трэба... Другі раз сёння быў. За ўсю яго гісторыю, другі раз ён сёння выступіў троху па-беларуску, один абзац. Мне падаецца, вы іграеце абодва у футбол у адны брамы. Таму што вас прымушаюць размаўляць па-руску, вы хацеце прымушаць людзей размаўляць па-беларуску. Ну, трэба знайсці гэты баланс. Вот нам бы хацелася б знайсці такі баланс, як у Швейцарыі. Калі мовы жывуць адначасова 4 дзяржаўныя мовы, і яны жывуць у сяброўстве, адна не выцісняе другую. То есть няма таго, што ёсць у Беларусі. Ведаеце, што дакладна няма ў Беларусі, калі разглядаць газеты і тэлебачанне. У нас у Беларусі няма тэлебачання, дзе, не гледзячы на тое, што праграма цалкам ідзе па-руску, так, ці навіны, і раптам ёсць супрацоўнік, які размаўляе па-беларуску. Нават уся праграма, яна расійская, па-руску. Ну, вось ёсць чалавек, які кажа, а я беларус, я размаўляю па-беларуску, і яго не сарціруюць у нейкія рубрыкі, дзе вось праграма менавіта толькі па-беларуску. Вось у Швейцарыі ёсць вось гэты мікс.
Ёсць, напрыклад, вядучыя навіны, якія прыязджаюць з тых кантонаў, якія грамадзяне, жыхары Цюрыху не разумеюць. Но это не азначае таго, што ён не мае права працаваць на гэтым тэлебачанні. Нема вось гэтага, я б сказаў бы, сартыроўкі вось этой, дзе гэтыя яйкі ў гэты кошык, а гэтыя ў гэты. У Беларусі гэта вось бачна, што все падзелено. І вельмі стерильно. Вельмі стерильно. То есть должно быть вот так. Ты включаешь телевизор, а у тебя там ведущий или ведущая... Вось, напрыклад, ведуць праграмы зранку, там, ці штосьці такое, да? Адзін размаўляе па-руску, а другая размаўляе па-беларуску, бо яны размаўляюць. Третий на каком-то таком серьезном, полеском таком. Калі ласка. А ў Швейцарии гэта ёсць. Нема вось этой стерильнай гэтага падзялення, што ваша рубрика культура. І працуйце, калі ласка, там. Вот с вашей точки зрения, вот диалект, на котором полищуки говорят, вот Кобрин, Мозер, правильно, насколько я понимаю, вот этот язык, он должен как-то быть кодифицирован, преподавание на нем в школах. Вот в Швейцарии, если бы был бы такой вот целый регион Полесье. Гэтага не сустрэнеш, тому што вобласць, сектор адукацыі, ён вядзецца заўсёды на афіцыйнай мове. А афіцыйная мова ўсё ж такі не дыялект, а нямецкая мова пісьмовая. І таму і ў школах, калі дзеці прыходзяць у школу, з імі настаўнікі размаўляюць выключна па-нямецку, літаратурна. А вот, ну хорошо, а вот есть преподавание на каком-то местном диалекте, его совершенно нет? Не. И... Бывае на вышэйшых установах, ва універсітэтах, калі, напрыклад, прафесар для вялікай аўдыторыі кажа, ёсць ли тут, заўсёды такое пытанне будзе задана. Ці ёсць людзі, хто не разумее дыялект. І калі хоць адзін пакажа, я не разумею, все лекции будут вести выключно на официальной немецкой мове. Мне понравилось ваш тезис о том, что в Беларуси слишком чисто, и эта чистота, она является проблемой. Стерильно, да. То есть, по идее, должна быть такая... Як у нас зараз. Мы з вами размаўляем, ведем некую передачу, и нам не перешкаджае тое, что вы размаўляете на одной, а мы на іншай мове. У нас тут маленькая Швейцария. Скажем так. Это идеально, да? Ну, а чему нет? Так, мы один одного разумеем. Я еще раз уточню просто для себя. Если бы здесь сидел товарищ, который бы так густо гундел на своем кобринском белорусском, конечно, это было бы нормально. Ну, а чему нет? Да, яшчэ адной сур'ёзнай тэмы. З мовай мы больш-менш вызначыліся, яе значнасцю для фармавання беларускай нацыі. Яшчэ вот вы сказали такую фразу про тое, што а спытайце вот у беларусаў, ці шмат яны ведаюць пра Вялікае княства літоўскае. Сапраўды, гісторыя Беларусі шмат для каго вялікая такая таямніца, якой яны нават асабліва і не цікавяцца. Ці варта было б нам заняцца, як заняліся ў свой час тыя ж самыя літоўцы, такой міфігалізацыяй. Мифологизация. Да, вот. Мифологизация. Да, вот сваёй гісторыі. Каб вот неяк вот падаць прыгожа, стварыць там нейкія там коміксы пра герояў нейкай мінуўшчыны, нейкія там... А вы лічыце, гэтага няма? Пра Беларусь? Другая сусветная вайна. Гераізм і гэтак далей. Ну і ўсё? І ўсё? І не далей просто. Да, і не далей. Вы просто глядзіце глыбей. У нас, у прынцыпе, у чыноўнікаў спытацца, дык такое ўражанне, што у нас уся гісторыя пачынаецца дзесьці з 17-го года, с рэвалюцыі. Можа, 41-го. Трошки, потом большасць уже з 41-го года, а для некаторых ввогуле з 94-го. А вот далей, ну, где-то там вот так вот у прыцемках еще где-то Скарына пробягае, а больше нікога і не ведаюць. І Фрасіні Полацка. Да, вот, ну, две постаці. Ці трэба што-небудзь рабіць, каб вот нейкім чынам такім давесці, зацікавіць людзей гісторыяй? Давайте я вот еще дополню вопрос, коротко. Вот это мое личное впечатление от вас, от всех белорусов. Вот у вас, когда белорусы национально налаштованные обращаются к истории, там всегда делается примерно упор и акцент на героях, на вот каких-то вот могучих там персонажей, гениев, которые там что-то сделали. В Швейцарии такая же ситуация или нет? И нет ли там такого, что, в общем, они больше внимания уделяют институтам, вот как у нас тут рождалась свобода, не как рождалась Швейцария как таковая,
А как у нас появились эти замечательные правила жизни, там швейцарские, вот как вы думаете? Ну, там, безумоўна, менш ідалапаклонства, калі мы кажам, вось гэта для нас герой, а гэта для нас ворагі. Там такога, конечно, няма. Там увогуле спрабуюць вельмі асцярожна ставіцца да ўсяго гэтага, вельмі делікатна выказвацца па ўсяму гэтаму, каб не можа быць, не раскачваць нават лодку, таму што сфарміравана цэлая сістэма, якая працуе, якая ідзе на развіццё краіны, і ніхто не ставіў вялікіх пытанняў, што тое, што ў нас, што мы зараз лічым, все неправильно, давайте все мяняць. Ніхто не хоча бурыць ужо сістэму. Зараз, калі вы разглядаць Швейцарыю, то там больш ініцыятывы праяўляюць партыі зялёных. Але гэта не гістарычныя падзеі. Для іх гэта больш важна. Не гістарычныя нейкія, не гістарычная правда, бо мы зараз кажам пра нейкую гістарычную правду, што мы не гэтыя, мы тыя. Мы не з 41-го, мы там з 12-го стагоддзя, там з Рагнеды, да? Мы спрабуем все пабурыць і сказаць, давайте все зноўку. То, што было, хлусня. І оно, можа быць, так і ёсць. Я хочу толькі сказаць, што вы заўсёды малюеце чамусьці чыноўнікаў, як нейкі неадукаваных людзей, незразумелых, не ведаючы, што кажуць. Можа быць, ёсць і такія. Безумоўна, іх багата. Но я вельмі часта сустракаю людзей, якія вельмі дыпламатычна ставяцца да сваёй працы. Яны адукаваныя, ведаюць гісторыю, яны ведаюць, што за чым шло храналагічна. Но па сваім працоўным абавязкам стрымліваюцца гэта казаць. Гэта ёсць. Вось. Таму што можа быць штосьці, каб не атрымалася. Так? Але не трэба казаць, што гэтыя людзі все вось просто дрывяныя балванкі. Такога няма. Яны асцярожны, так. Яны умныя і хітрыя. Так. Ну, я б не сказаў бы, што там вся большасць вось сапраўды там... Але вот пра гэту міфалагізацыю. Вот трэба нам яна ці не трэба? І вот ці не працуеце вы у гэтым крыху накірунку? Я зараз маю на ўвазе ваш вялікі унёсак на тое, што тут была Марыя Магдалена Радзівіл пахаваная. Тое, што вы ўвогуле робіце там для вяртання... З касцюшкам? Да, з касцюшкам тым жа самым. Так. Вот усё гэта. Вот зараз вы хочаце вярнуць парэшткі з метрака Бядулі в Беларусь. Гэта, вот, ці не з гэтай вот усёй сістэмы такого вяртання гістарычнага міфа на радзіму? Ну, у Швейцарыі гэта безумоўна ёсць. І калі зноў казаць пра Вільгельма Теля, то нават на манетах ёсць яго выявы. І зразумела, што гэта міф, але ён распаўсюджаны настолькі шырока, што вось быў чалавек, які з арбалета стрэліў у яблык, трапіў у галаву, трапіў у яблык, які стаяў на галаве сына, так. Гэта міфы, але швейцарцы ў гэта вераць, гэтым ганарацца, і гэта іхняя асаблівасць, і у іх ёсць іншыя героі. Яны не абавязкова вайсковыя, як гэта ў нас вельмі часта бывае, да? Калі вуліцы, ледзь не кожная вуліца названа там у гонар нейкага вайскоўца. Вось, гэта могуць быць і літаратары, і навукоўцы, у нас гэтага менш, але мне падаецца, гэта з'ява, яна па ўсяму свету, так. Для кожнай краіны ёсць свой арыентыр, ёсць свае вышыні. Калі казаць не пра вайскоўцаў, то для нас можа быць у літаратуры, безумоўна, гэта можа быць там Алексіевіч, так? Это для нас зараз вось сучасны герой. І ён не знікне больш. І нам ён таксама важны, каб ім ганарыцца. Так важна і ў Швейцарыі. Вот вы так... Обтыкально ухожу от вашего... Не-не-не, это не обтыкаю, я все понял. Я сказал, что у Швейцарии... Ну, калі казаць вельмі прымітыўна, так, у Швейцарии таксама робіць все магчыма, каб у іх таксама былі міфы, свае героі, дзеля таго, каб у грамадстве было таксама што матэрыял, так, чым яны могуць ганарыцца і прадстаўляць, прадаваць это ўсяму свету. Свае адрозненне ад іншых. Насколько я вас понял, все эти герои, они представляют угрозу, они опасны. Потому что если ты чуть-чуть поддашь героизма, вот, то тогда всякая гражданская жизнь заканчивается. И всякая, в общем, такая социальная, позитивная жизнь заканчивается, все начинают сосредотачиваться на том, что а кому там
где наши враги, кому мы должны отомстить, кто нас обидел. Вось, у гэтым і пытанне, што беларуская... Ну, Да, и из того, что вы сказали, я понял, что, в общем, швейцарцы этого боятся, и поэтому, в общем, это все, в общем, есть герой. Ну, в общем, этот герой, который... Это как бы герой без вот запала. Да? Тут не ставіцца такога значэння, і не фармулююцца такія пытанні свой, чужы і вораг. Нейкага міфічнага ворага, я гэта вельмі часта зараз бываю ў Расіі, што хтосьці там супраць нас. Вам, я думаю, як вы з Расіі, вы ведаеце гэтую сітуацыю. Там не стаіць такіх задач напалохаць. Там стаіць задача утрымліваць стабільнасць. А ў нас атрымліваецца, што вось калі браць зусім свежыя навіны пра генерала ў Іране, да? Таксама вельмі хутка могуць з яго зрабіць героя, нейкага міфічнага чалавека, наплесці таго, чаго, можа быць, не было з ім добрага, да? І ён будзе ўжывацца як ужо нейкі элемент для гвалту. І Швейцарія накіравала свае рэсурсы не дзеля таго, каб напружваць і ўзмацняць вось эту напружанасць у грамадстве, а наадварот, на стабільнасць. Так можа нам тады, от як вы кажаце, і не трэба зараз ставіць помнік там Касцюшку, Каліноўскаму, Гедыміну, Так. Сапегу, а ставіць, ну я не ведаю, каму як... Давайте я вам скажу, кому мы зараз будем ставить Василю Быкову. Зараз мы будем открывать шильду Василю Быкову у Мінську. Зараз... Шильду, не помнік. Ну, ведаеце, кропля камень точыць. Ведаеце, шильда зараз мае такое ж самае значэнне, як гэта быў бы велізарны помнік. Каб это было ўжо 3 помніка ў Беларусі Быкаву, або ўжо 2 помніка ў Мінску, то шильда мела бы ніякага значэння. Ну так як гэта яна першая, і яна непростая. Вось, безумоўна, гэта мае нейкую вагу. І, безумоўна, з'явяцца і вуліцы, і помнікі. Вось, але гэта павінна быць паступова. То есть, ну, грубо говоря, из того, что я услышал, открывается памятник, люди после того, как они пришли на открытие памятника, могут оттуда уйти 2 варианта. Либо они уйдут с горящими факелами, искать ведьм. Сейчас мы вот посмотрели, нам здесь сказали, кто наши враги, дальше начнется месть. Это плохой вариант. Зноў пра ворага вы кажаце. Вот. Этого не должно быть. Памятник должен говорить людям о том, что, в общем, давайте сплотимся, давайте будем помогать друг другу, давайте будем... любові, да? Да. Не, ну, гістарычная падзея, да? Справа ў тым, што можна... Мне падаецца, вы робіце заўсёды фокус на сваіх радарах пошукавых, звязаныя з пошукам ворагаў, звязаных з нейкімі вайсковымі дзеяннямі. Просто смотрите, я приехал из России, я точно знаю, к чему приводит каждый памятник. Ну, каждый памятник – это очередная волна мобилизации в армию. а ці задавали вы... Так, я Вот, згоден. и это всегда связано, в общем, какой-то еще один шаг к тому, чтобы сделать еще более общество еще более агрессивным, или поддерживать агрессию. А вот в обществе, чтобы общество всегда было таким боевым, да, готовое на взводе, готовое там, к команде куда-то там бежать. Вот. А здесь, насколько я понимаю, памятники, да, вот люди боятся, чтобы вот эта агрессивная среда здесь появилась. Ну и вообще в Швейцарии все боятся. Потому что такая израсходование энергии не в том направлении. Але дзеля праўдзівасці аналізу вы зайдзіце ў кампутер, у інтэрнэт і паглядзіце, ці адкрываюцца толькі помнікі вайскоўцам у Беларусі. І літаратарам, і гістарычным асобам. Ну, калі глядзець пра Расію, я не адсочваю, не маніторыю гэтую сітуацыю, но я ўпэўнены, што адкрываюць помнікі не толькі Гіркінам і гэтак далей. Я ўпэўнены. Ёсць рухі, якія глядзяць у боку там літаратуры. Прошлая книга Захара Прилепина посвящена тому, что все русские писатели служили в армии, и все они воевали и проливали кровь наших врагов во славу нашего трона. Это большая книжка, она вышла большим тиражом. Захар Прилепин, человек, который, в общем, общается с Владимиром Владимировичем Путиным. Ну, вот как бы... Ну, зараз ваша трактовка, яна неяк для мяне малюе такі вынік, што вся ваша краіна, Расія, металларизирована. Ну, не вся, но... И набирая ходу. Скорее всего, да, с 2014 года понемножку. Я упэўнены, што мы знойдзем у гэтай зале студыі таксама людзей, якія так само з Расіі так не лічаць. Ну, может быть. Давайте не про Россию, а подводячи вынік нашей размовы. Вот сыходячи з того, что вы сами сказали,
да чаго, можа быць, мы вас падштурхнулі, а можа, вы прывезлі ўжо падрыхтаваную. Ўсё ж такі, на ваш погляд, на сёння нацыянальная ідэя для Беларусі, для беларусаў, яна павінна гучаць як? Ну, в тым сэнсе гучна ці не гучна? Ці якая фармуліроўка? Якая фармулёўка? Ну, пару слов. Ну, я лічу, па-першае, перад тым, як агучваць саму гэту ідэю у грамадстве, мы павінны грамадству тлумачыць увогуле сэнс, што такое нацыянальная ідэя, дзеля чаго яна, і нацыянальныя каштоўнасці. Каб яны разумелі, ага, ну вось гэты элемент, пра які мы кажам, пра якое дзяржава хоча нам штосьці патлумачыць, пра штосьці ў кнігах напісана, што гэта для нашага народу важна. І ў кантэксце сённяшняй сітуацыі, і ў гістарычным, культурным нейкім вось гэты пласт. І мне падаецца, мы можам фармуляваць зараз для дзяржавы, для грамадства розныя формы нацыянальнай ідэі, сплачэння нейкай самасвядомасці, але сам народ не разумее, што гэта. Разумееце, сам народ пакуль што не разумее, што такое нацыянальная ідэя. Ну, сам прынцып, як і нацыянальных... Вось калі выйсці на вуліцу, пытаць, што такое нацыянальныя каштоўнасці? З чаго складаецца? Яны не ведаюць, што... А пакуль яны не ведаюць, што гэта, яны нават не могуць сфармуляваць это. І ў дзяржаве тое ж самае. Тогда просвещение подойдет? На сёння як такая пераходная, на час пераходу нацыянальная ідэя, часовая. Как Владимир Ильич говорил, учиться, учиться, еще раз учиться. Ну, вот это мы докладно памятаем. Это мы выучили, мне падаецца, может быть, новое поколение не так зусім. Мне падаецца, гэта гістарычны і культурны код нацыянальнай нашай ідэі. На гэтым трэба будаваць нацыянальную ідэю, якая не спыняецца на 41-м годзе. Нам увогуле, мне падаецца, трэба адыходзіць ад гэтай прывязкі да другой сусветнай вайны, бо ўсё, што мы тлумачым і фармулюем, непасрэдна праходзіць праз прызму другой сусветнай вайны. Нам трэба адыходзіць ад гэтых сімвалаў і рыторык. Бо наша гістарычная спадчына, можа быць, вось слова спадчына вельмі моцна характарызуе вось эту нацыянальную ідэю. Спадчына — гэта не нейкі адрэзак вось ад і далей. Это не адрэзак, да? А гэта вось, можа быць, прамень. І ён ідзе здалёка. Это не 41 год. І наша спадчына куды далей і Великага княства Літоўскага далей. Вось на асновах культуры і гісторыі мы павінны фармуляваць эту нацыянальную ідэю. То есть, в общем, читайте книжки по истории. Далей. До 1940, до 1919. Ну, мы ж заўсёды любім казаць пра лепшае і не узгадваць дрэннае. Калі браць зноў Расію, зараз вельмі папулярна гучаць у СМІ другая сусветная вайна. Ну, чамусьці не гучыць чеченская вайна, афганская вайна, якая таксама тут у нас кранула. Бо няма чым ганарыцца, да? Вайна з Наполеоном таксама была, можа, славутая, но чамусьці яна ўжо дышла. Прыйдзе час, і адыдзе другая сусветная. То просто зацягнулася гэта неяк. Такім чынам, спадчына. Шануйце і вывучайце гэтую спадчыну. Вот такая нацыянальная ідэя, якую нам перадае Алесь Сапега. А вот нацыянальная ідэя у адпаведнасці, з якой сам Алесь Сапега жыве, яна ёсць? Ну, для мяне гэта мае карані. Вось, пакуль я знаходзячыся далёка ад радзімы, для мяне мая нацыянальная ідэя, яна заходзіцца ў каранях. Гэта моя сям'я, моя тэрыторыя, моя мова, мае бацькі і маё ушанаванне маёй культуры і традыцыі. Бо спадчына таксама вельмі шчыльна, мне падаецца, звязана з традыцыямі. І традыцыя тут не гапака танчыць. Яна значна далей. Просто мы забыліся пра гэта. Нам трэба зноў гэта узраджаць. Ну і для того, каб вы часцей бывалі на радзіме, хай вам дапамагае гэтая птушка наша нацыянальная беларуская. Буслік. Ад Еўрарадыё нашага партнёра крамы Сімбаль Бай. Дзякуй. Дзякуй вялікім. Дзякуй.
Ідэя X на Еўрарадыё.